Беларусь стала незалежнай. Монолит, бетон імперіі. У цябе таксама такія адчуванні? Гэта ўсё ж таки было бы вялікім перабольшаннем. І ў камуністаў быў шок. Беларусі не было мільёна, Сергей. Пасля перапынка Дементей падаў адстаўку. Хлопцы, я вот ключи от своего кабинету принес. Берите. «90-е forever». 25 жніўня 1991 года Беларусь стала незалежнай. Верховны Савет БССР прагаласаваў за наданне дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце статусу канстытуцыйнай сілы. 256 дэпутатаў Верховнага Савета прагаласавалі за. І вось калі вы адкрыеце Вікіпедыю, вы пабачыце, што дэ-юрэ вось менавіта гэты дзень 25 жніўня 91 лічыцца днём абвяшчэння незалежнасці. Але ў сучаснай гістарыяграфіі афіцыйнай гэта не так. Чаму мы пагаворым пра гэта пазней? А зараз, Юра, ну вот я скажу, што яшчэ за тыдзень да гэтай падзеі 18 жніўня, за дзень да путчу, я быў перакананы, што яшчэ мінімум года 2-3, як Беларусь канчаткова незалежнасць здабудзе. У цябе таксама такія адчуванні былі? Ну, у меня было такое адчуванне, але я тебе скажу, што па шчырасці у меня і 25 жніўня не было адчування, што вот все, Беларусь стала незалежная дзяржава. Все ж таки такое адчуванне у мяне, я думаю, у многіх было ўсё ж таки пасля 8 снежня, пасля белавежскіх пагадненняў, калі як бы была пастаўлена кропка, калі незалежнасць Беларусі прызнала Амерыка, Расія, ну, ввогуле весь свет. Вот тады, але тое, што 25 жніўня быў важны этап, это безумоўна. Ну, ён не проста быў важны этап, я падкрэслю, што дэ-юрэ незалежнасць была абвешчана, і так, Злучаныя Штаты прызналі і большасць краінаў ужо пасля Віскулёў, але ўжо праз 4 дні пасля абвяшчэння незалежнасці Польша прызнала Беларусь як суверэнную краіну у канцы жніўня. У верасні прызнала і ў кастрычніку Турэччына і Швецыя. Я крыху нагадаю, як гэта адбывалася. У мінулай перадачы мы распавядалі, як і чаму праваліўся пра імперскі путч у Маскве. Тады ж у тыя дні, прыблізна 20 жніўня, дэпутаты Верховнага Савета ад апазіцыі, БНФ, да іх далучыліся дэпутаты Дэмклубу, запатрабавалі склікання нечарговай сесіі Верховнага Савета. Сесія у тыя дні прызначаная не была, але пасля правала путча 22 жніўня сесію прызналі. І на 24 жніўня была скліканая надзвычайная сесія Верховнага Савета. Спачатку тыя прапановы, якія вынесла апазіцыя БНФ аб незалежнасці, аб роспуску КПБ, КПСС і гэтак далей, яны былі адкінутыя Верховным Саветам, большасцю камуністаў. Ну, прэзідыум Верховнага Савета ввогуле хацеў правесці гэту сесію ў адзін дзень, але потым сітуацыя змянілася. Вот такі ключавы момант быў на раніцу 25 жніўня, калі першы сакратар ЦК Кампартыі Беларусі Малафеяў пашоў да трыбуны, і дэпутаты, дэмакратычныя дэпутаты, апазіцыі БНФ і Дэмклуба яго проста з гэтай трыбуны сагналі, і ў камуністаў быў шок. Вот гэта все роўна, як бы сёння Лукашенко пайшоў выступаць на нейкім усеагульным нацыянальным сходзе, стаяць тэлекамеры, ідзе трансляцыя на всю Беларусь, і раптам там 20 дэпутатаў, ці ввогуле 20 чалавек яго зганяюць з трыбуны, і ён сыходзіць. Што было б? Поўнае падзенне аўтарытэта вось у гэтых вертыкальных і гэтак далей. Тое ж самае адбылося з Малафеевым. Дементей абвясціў у разгубленасці перапынак, пасля перапынка Дементей падаў адстаўку, і сесію пачаў весці першы намеснік старшыні Верховнага Савета, выканаўца ўжо абавязкаў Станіслав Шушкевіч, і пачалі прымацца вось гэтыя прапановы апазіцыя, а пасля прамовы пазняка увечары у 20 гадзін 12 хвілінаў, калі быць дакладным, за незалежнасць прагаласавалі. Ну, ты сказаў, што не было такого адчування, я скажу таксама, адчуванне было збольшага будзённасці, але ёсць кадры, калі ішла прамая трансляцыя на плошчу,
калі Шушкевіч кажа, што мы незалежная зараз краіна, віншую вас, грамадзяне Беларусі, і людзі бягуць да дома ўраду, а наперадзе бяжыць Віктор Івашкевіч з бел-чырвона-белым сцягам. Віншую вас, жыхары Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Мы за это 23 года змагались. За все. И коммунистов заборонили, за незалежность. Все может. Девяностые Forever. Юра, ну вось калі аналізуюць гэтыя падзеі жніўня 91 года і сесію Верховного Совета, які ўжо цяпер называюць сесію незалежнасці, даволі часта я вот чытаю, што незалежнасць там фармальная, пакуль што все это добра, але вот трэба было цалкам змяніць уладу, разагнаць гэты Верховны Совет, выгнаць дэпутатаў, выгнаць номенклатуру з кабінетаў. Ну, канешне, калі б гэта адбылося, то гісторыя Беларусі, безумоўна, пайшла б інакш. Але гэта вось з пазіцыі сённяшняга дня. Ці рэальна было, на твой погляд, зрабіць тады гэта? Ну, мне здаецца, што не, з тае прычыны, што мы ўжо в мінулай перадачы з табой это абмяркоўвалі, што сказаць, што ў Беларусі была ціш гладзь, што называецца, нічога не было, это неправда. Выходзілі людзі, выходзілі ўжо 20 жніўня, але сказаць, што, кажучы ленінскай мовай, у Беларусі была рэвалюцыйная сітуацыя на гэты момант, то гэта ўсё ж такі было бы вялікім перабольшаннем. Не было ў грамадства, не было ў апазіцыі рэсурсу зрабіць вось менавіта такім чынам. На гэтым тыдні, вось калі мы з табой это абмяркоўваем, вот якраз у Чэхіі адзначаецца 30-я гадавіна аксамітнай рэвалюцыі 89-го году. Ну, тут першая дэманстрацыя, якая была 17 лістапада, там выйшла на плошчу 30 тысяч, потым выйшла 250 тысяч, а потым выйшаў мільён. Калі выходзіць на вуліцу мільён, то тады адбываецца так, як адбылося ў тады яшчэ Чэхаславаччыне. Камуністычны парламент галасуе за ўчорашняга палітвязня Вацлава Гаўла адзінагласна. І фактычна там вот той распад, пра які ты сказаў, ён адбыўся ўшчэнт. Ён адбыўся літаральна за 1,5 месяцы. Але мільён. Але мільён, але іншая сітуацыя. У Беларусі не было мільёна, Сергей. Вось. І гэта як бы задала, ну, пэўныя межы магчымага, межы таго, што можна было. Калі б на плошчы тады Леніна сабраўся, ну, я не ведаю, мільён там не ўлезе, ну, 1200, которые бы стаялі там кожны дзень, магчыма, многае было б і інакш. Вот. Ну, а так вот было тое, што было. Юра, ну, калі гаварыць пра Чэхаславаччыну тагачасную, пра Прагу восені 89-го года, я гутарыў з тымі, хто тады не проста быў на плошчы, а быў, ну, з арганізатарамі гэтых студэнцкіх пратэстаў. Яны не пацвярджаюць, што там быў мільён. У суме за гэтыя дні так сабралося, але ў прынцыпе, ну, можа быць, 250 тысяч чалавек была самая вялікая колькасць. Але таксама гэта шмат. Абсолютно з табой згодны. Потым я паглядзеў кадры відэахронікі. Я тады не мог іх бачыць, бо быў у авальнай зале. І сапраўды людзі 24-25 жніўня плошча была запоўнена, у сэнсе людзі на плошчу прыходзілі. Але, і калі мы гаворым, што там было 20-25 тысяч, то гэта правільна, але гэта ў суме. Вось я думаю, што аднамомантна больш за, ну, самы такі пік, больш за 15 тысяч чалавек, ну, добра, за 20 тысяч чалавек, нават за 30
там ніколі не было. 30 тысяч гэта не 100 тысяч нават, якія былі за некалькі месяцаў падчас вот таго красавіцкага страйку. Сергей, я тебя припомню, я просто хочу сказать, что, разумеешь, справа не только в этих лічбах, а справа, я бы сказал так, у деморализации улады, у деморализации системы. Мне вот распавядаў калега про падзеі вот этой аксамітнай революции, то вот в яе разгар, ну где-то напрыканцы лістапада, на пачатку снежня 89 году, кіраўнік ураду Чехії, ну тады як бы саюзнай рэспублікі ў складзе Чехословаччыны, ён сам прыйшоў в штаб апозіцыі и сказал: хлопцы, я вот ключи от своего кабинету принес, берите, под расписку вам отдаю. А там, до речи, як мне распавялі, значит, народ бегал, был занят и сказал: да, мужик, не до тебя. И он пошел, отдал дворнику. То есть это такая ступень деморализации, когда люди внутри себе уже адчувалі, што яны прайгралі. Сергей, у Беларусі ў іх не было такога настрою. Ні ў Кебіча, ні ў таго ж Малафеева, ні ў Дементея. Так, яны не маглі пайсці ў контрнаступ, але вот такога адчування, все, мы прадулі, нас няма, у іх не было. Ну, я згодны. Кебіч, апозіцыя БНФ, ключі ад кабінета ні ў пераносным, ні ў правым сэнсе не аддаваў. Forever. Юра, ну перш чым пагаварыць, чаму у сучаснай афіцыйнай гістарыяграфіі гэта дата замоўчваецца 25 жніўня 91, такое пытанне, у якой ступені гэтае абвяшчэнне незалежнасці, калі яго юрыдычна так называць, хаця я скажу, наш калега гісторык, журналіст Сергей Шупа весь час кажа, што вот гэтай дэкларацыі слова незалежнасць не было. Сапраўды не было, але па факце яна была абвешчана. Тут ён мае рацыю, але па сутнасці, так сказаць, вот якой ступені гэта было вынікам змагання, такіх унутранага змагання палітычных сіл, БНФ, там іншых сілаў, а ў якой ступені уздзейнічалі знешнія абставіны? Я сказаў бы, што гэта вынік, зразумела, спалучэння. Бо калі б Беларусі супрацьстаяў, так бы мовіць, маналіт, бетон імперіі, калі з Масквы імпульсы былі б толькі імперскія, ну, я баюсь, што такога б не атрымалася. Все памятаюць гэтыя фотаздымкі ў газеце «Свабода» закратаваных вагонаў, якія былі падчас путчу падрыхтаваныя для апазіцыі у Менску. І калі б путч не прайграў у Маскве, баюся, што гэтыя вагоны былі б запоўненыя, нават калі б людзі выйшлі з пратэстам на вуліцы. Хаця, з іншага боку, што было б, калі б не было ўсё ж такі вуліцы, не было той жа апазіцыі, як бы пайшло, ведаеш, вот моя тэорія такая. Калі б все в Беларусі, в самой внутри Беларусі было б слабей, калі б былі не десяткі тысяч, а тысячи на вуліцах, калі б не было такой апозіцыі, то было б як, ну, не ведаю, в каком-нибудь Казахстане ці Узбекистане. Там таксама распусцілі кампартыю. Там таксама абвясцілі незалежнасць. Але паколькі ўнутраныя імпульсы да гэтага там былі слабейшымі, то там і працэс пайшоў так, як в Узбекістане і ў Казахстане. У Беларусі тое, што былі ўсё-такі ўнутраныя імпульсы, гэта забяспечыла тое, што былі, прынамсі, вот гэтыя 3 гады, так бы мовіць, дэмакратычнай інтэрлюдыі. Што Лукашенко прыйшоў не ў жніўні 91 года, а ўсё ж такі ў 94 годзе. А в адпаведных краінах, если зноў кажу пры ўсёй маёй да іх павагі, ну, вот там як бы камуністычная дыктатура, савецкая дыктатура плаўна перарасла ў дыктатуру мясцовых дэспатаў, якія, вот, так бы мовіць, Назарбаев толькі як бы так адышоў ад улады, ну, Карымаў пэўны час таму сышоў, але это десятигоддзямі было фактычна без вот этой дэмакратычнай як бы інтэрлюды, якая ў Беларусі ўсё ж таки была. Ну, Юра, я так пацвярджэнне скажу, што так, сесія была сабраная на заклік дэпутатаў БНФ, на сесіі быў адпраўлены на гэтай сесіі ў адстаўку Дементей,
І калі ў сваіх мемуарах Мікалай Іванович Демецей пісаў, што я ніколі б не падпісаў Віскулі, а Шушкевіч бы не быў бы пераабраны, абраны старшынём, быў бы Демецей, ён бы просто не паехаў бы Віскулі, сітуацыі б такой не было, і сапраўды, так сказаць, не было бы Віскулёві, саюз бы рассыпаўся, абсалютна ясна, але не так. Ну і апошняя тэма, якую я хацеў бы абмеркаваць, у нас ужо не шмат часу застаецца, а вось чаму у сучаснай гістарыяграфіі афіцыйнай гэты дзень да зусім недавняга часу практычна ніяк не ўзгадваўся. Вот недавно, будучы ў Менску, я адкрыў некалькі выданняў Акадэміі навук, Інстытуту гісторыі Акадэміі навук, і са здзіўленнем пабачыў, што ўсё ж такі 25 жніўня 91 года адным радком там, ці адным абзацам ёсць. Але мы ведаем, што гэта навуковае выданне. А вось у масавай свядомасці, у афіцыйнай, так сказаць, афіцыйных мас-медыа пра гэта не гаворыцца нічога. Ну, па-першае, таму, што гэта была все-таки рэвалюцыя. Это была частка рэвалюцыі, тады яшчэ на абшары СССР, але это, безумоўна, была рэвалюцыйная падзея, а Александр Лукашенко рэвалюцыю, як мы ведаем, не любіць. Вот. З іншага боку, зверні ўвагу, і 27 ліпеня, калі была абвешчаная дэкларацыя 90-го году, і нават 8 снежня 91-го году, яны таксама як бы выціскаюцца з гісторыі, гэтага не было. Мы бачылі, якую версію фактычна урадавая прапаганда распаўсюджвае. Незалежнасць пачалась ввогуле з Лукашенка. Прыйшоў Лукашенка, і ў Беларусі пачалася незалежнасць. І таму і 25 жніўня як бы адкідаецца. Хаця, я кажу, да 25 жніўня яшчэ асобае кепскае стаўленне, таму што гэта ўсё-такі рэвалюцыя. Ну і не будзем забывацца, што і 25 сакавіка 18 года не падаецца як трэба, а недавно мы пачулі, што, аказваецца, і з Каліноўскім не ўсё адназначна. Хаця мы ведаем, што тут для чалавека, які вывучае гісторыю, які ведае, які любіць беларускую гісторыю, все гэтыя даты адназначна, і все гэтыя імёны, Каліноўскі, яго паплечнікі адназначна важныя для народа. «90-е forever».